Масаж. Спа-цэнтр гатэлю. Гэта звычайна рознакаляровы маскарад, цырк. Тут працуюць майстры справы і адначасова ганарлівыя ёлупні, але кожны гатэль мусіць мець пэўнае якаснае абслугоўванне, нягледзячы ні на што, нават на тое, што персанал спа-цэнтру збольшага разбэшчаны і самазакаханы. Ганна – масажыстка з вялікім стажам, працуе спраўна, мае вялікую кліенцкую базу, але ў гатэлі паставілі такія кошты, што яна вымушана абслугоўваць сваіх кліентаў у іншым спа, дзе часова арендуе месца і працуе свае выходныя. Што рабіць? Гатэль не павінен прастойваць, тым болей дазваляць майстрам забіраць кліентаў немагчыма. І вырашана было рабіць масаж у нумарах. Любы пастаялец гатэлю меў магчымасць атрымаць масаж у сваім пакоі. Добрая ідэя, выдатнае абслугоўванне, зручнасць, не трэба ісці ў спа, калі лянотна. Расплюшчыў вочы, пазваніў на рэцэпцыю, замовіў масаж. Масажыстка Ганна высокая, вельмі высокая і хударлявая, нават звышхударлявая жанчына. Калі яна апранута ў белы працоўны халат, то падобная да доўгай рыбы з вялікім мясістым носам, які нагадвае авакада, маленькімі чорнымі вочкамі. Ганна не надта прыгожа пасміхаецца. Яе ўсмешка хутчэй нагадвае скрыўленне вуснам, быццам яна нюхае пракіслае малако, але кліенты, якім яна ўпершыню робіць масаж, проста вар'яцеюць і надалей аддана абслугоўваюцца толькі ў яе. Хто б пра што не казаў, паглядаючы, як яна нязграбна перасоўвае сваімі косткамі, але яе цела праразае прастору, як яе авакада на твары варушыць ноздрамі, але рукі ў яе былі моцнымі, і масаж усё, што ад яе патрабавалася. Менеджер спа добра зрабіла, калі параілася з масажысткай. Пастаяльцы, збольшага мужчыны, наперабой замаўлялі масаж у нумар, некаторыя нават па 2 разы на дзень. Ганна ледзь паспявала, бегала па паверхах, як ганчак, высалупіўшы язык, ацірала ручаі поту з твару. У торбе бутэлька з архідэйным алеем і ручнік, правая кішэнька халату выпуклая ад грошай, левая утрымлівае мабілку, пад халатам звычайны чорны станік. Усе былі задаволены, усім усё падабалася, але толькі не менеджеру спа, якая не давала веры, што за некалькі месяцаў можна паспяхова напрацаваць такую буйную кліентуру. Вырашана было праверыць масажыстку ў справе. Была раніца. Пастаяльцы спускаліся на шведскі стол, на рэцэпцыі мяняліся змены, начныя адміністратаркі, лыпаючы заспанымі вачыма, намагаліся фірмова усміхацца, але на іх усім ужо было напляваць. Як ахоўнікаў, так і балбою, толькі прыбіральшыца Валентина Андреевна усміхалася ў адказ. Была звычайная раніца. У гатэль завітаў каржакаваты мужчына, сівы, бадзёры, без валіз, толькі з беларускім пашпартам. Сам з Гомля, у Мінску па справах на суткі. Мужчына засяліўся ў нумар на другім паверсе і адтуль амаль адразу, як толькі адчыніў пакой сваім электронным ключом, набраў спа-цэнтр і папрасіў сабе ў нумар агульны сілавы масаж. Потым распрануўся, прыняў хуценька душ і стаў чакаць. Седзячы на ложку, вада з мокрага цела капала на прасціну. Ганна была пунктуальную і о 10:00 ўжо грукалася ў дзверы. Мужчына накінуў на яшчэ вільготнае цела халат і адчыніў. Далей было ўсё проста. Ён падпарадкоўваўся загадам Ганны, лёг, зняўшы халат на ложак, спінай да столі і пачаў напружана чакаць, калі ж пачнуцца крананні, не даючы веры, што гэтая хударлявая жанчына пачне масажаваць ягоную спіну. Ганна доўга марудзіла, рыхтавалася, штосьці рабіла. Мужчына чуў толькі шоргат, пакуль раптам не адчуў, як на спіну пацёк алей. Далей Ганна пачала актыўна масіраваць яму плечы, шыю, патыліцу, рукі, ногі. Мужчына імгненна расслабіўся, размяк, стаў падатлівым, нібыта пластылін, разгалінаваўся на асобныя цягліцы, якіх быццам станавілася ўсё болей. Рукі Ганны былі чароўныя, яна мяла моцна і адначасова далікатна, тонка, амаль любоўна, як дыхала і дыхала цяжка, неяк узбуджальна. Калі з плячыма, спінай, рукамі, нагамі было скончана, Ганна прайшлася па пазванках уніз, і мужчына адчуў, як тонус і асалода ад масажу цалкам перадаліся ягоным канечнасцям. Цяпер, калі ласка, перавярніцеся, ляжце на спіну, я вам дадаткова за $15 адмасажырую пэніс. Ганна прамовіла гэта так абыякава, крыху стомлена, цяжка дыхаючы, нібыта гэта было такім жа масажным прыёмам, як звычайна.
Мужчына не разгубіўся, перавярнуўся і адчуў, як пругкія моцныя рукі Ганны займаюцца сваёй справай. Такі масаж каштуе значна больш, разважаў сабе мужчына, усміхаючыся і паглядаючы на карціну на сцяне, нязграбнае сучаснае мастацтва. Ганна ўжо сышла. Праз колькі часу, як і было дамоўлена, ён пра ўсё павінны распавесці менеджеру спа. Але вырашыў на наступны дзень запісацца ізноў на масаж да Ганны ўжо ў іншым месцы. Бо гэта неверагодна прыемна. Гэта робіць увесь дзень каляровым і прывабным. Тут ніякіх даносаў і паклёпаў не мусіць быць.